пахвалёны Езус Христос, вітаю вас, наши дарагія радыёслухачы. І сёння па невялічкам такім перарыве распачынаем знову нашу праграму «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрієм Пухальскім. Пахвалёны Езус Христос. Навеки вечны. Амин. Мы затрымаліся па сутнасці, праходзячы ўжо ўсе сакраменты і дайшлі да гэтага сёмага. Сакраменту, так. Сакрамент святарства. Не ведаюць, ён найбольш таямнічы ці дзіўны, бо людзі найменш, мне здаецца, ведаюць. Хіба так. Толькі скажу больш так дакладна, як вучу семінарыстаў, усіх іншых, не сакрамент святарства, цяпер называецца сакрамент пасвячэння. Вось. Бо не заўсёды это звязана канкрэтна са святарствам, бо сакрамент пасвячэння гэта мае 3 ступені, зараз пра гэта будзем казаць. Вось, але сапраўды гэта сёмы сакрамент касцёла, які існуе на сённяшні дзень, які існуе наогул у касцёле. Вось. І вы, напэўна, добра заўважылі, што пра гэты сакрамент, можа, людзі менш за ўсё ведаюць, людзі свецкія, калі мы гаворым, бо звычайна... Бо гэта іх менш за ўсё кранае. Так, бо гэта іх менш за ўсё датычыць, можа, пачынае датычыць, калі, напрыклад, у сям'і нехта пачаў вучыцца ў семінарыю, тады людзі пачынаюць цікавіцца, як гэта, што гэта. Часцей за ўсё пра святарства ведаюць, што гэта цэлібат, да, што святары не могуць жаніцца. Рыма-каталіцкія. Рыма-каталіцкія, в асноўным, да. Бо калі у каталіцкім асяроддзі знаходзімся рыма-каталіцкім, часцей за ўсё людзі гэта гавораць. Вось, большасць пра святарства, скажам так, не вельмі многа гавораць. Але мне здаецца, прабачце, што ўвайду такое слова, што тое, што найменш ведаеш і найбольш таемнае, найбольш цікавае. Так заўсёды ёсць. Бо это сакрамент, зараз будзем казаць, это сакрамент святарства. То калі мы ведаем, кажам, што святары сапраўды некаторыя кажуць пасрэднікі паміж Богам і чалавекам, да? Але вось будучы святаром, можа, працуючы сярод святароў, спатыкаючы святароў кожны дзень, бачыш, як праз гэтых звычайных людзей, праз кожнага з нас, хто мае свае праблемы, свае цяжкасці, ніхто з нас не з'яўляецца ідэальным, але праз нас, праз святароў, праз тых, якія прынялі сакрамент пасвячэння, Бог сапраўды робіць вялікія справы збаўлення чалавека. Вось, недавно, я уже не памятаю, нейкая тэма была на адным з вельмі папулярных беларускіх сайтаў, там нешта абмяркоўвалі пра святароў. Вось, адзін каментарый быў такі напісаны: да вось, 99% святароў это звычайныя людзі, там яны такія самыя... А адзін гэта вось, што? Мне такое, не 99, 100% звычайныя людзі. Сапраўды, не ў гэтым справа, да, толькі і зноў такім будзем пра гэта казаць, то есть заслугі нашу тым, што мы святары, нема, это Божае пакліканне, Божая справа. Вось, але зноў такі паўтаруся, праз святарскую паслугу, так Бог пастанавіў, што сёння праз паслугу святароў Бог збаўляе гэты свет. Дае магчымасць, каб чалавек карыстаў з іншых сакраментаў, вось, каб сапраўды, прымаючы гэтыя сакраменты, дайшоў да збаўлення. Вось, гэта вельмі важна. Мы ведаем, што кожны сакрамент мае гэтую функцыю служэння некага чына, то значы штосьці дае, вось, для чагосьціка служыць, скажам так, можа. А вось сакрамент пасвячэння святарскага, для чаго ён ввогуле? Ён зноў-такі, можа, зараз пачну з канона, які пра гэта гаворыць, да, канон 1008, які гаворыць так, як заўсёды першы канон кожнага сакраменту так вельмі агульна, можа, трохі занадта навукова ці дагматычна акрэслівае вельмі важныя рэчы. Дык вось гэты канон гаворыць так, што з Божага ўстанаўлення праз сакрамент пасвячэння, які мае незгладжальны характар, некаторыя сярод вернікаў становяцца святымі распарадчыкамі, а менавіта пасвячаюцца і прызначаюцца для таго, каб кожны ў сваёй ступені у асобе Хрыста галавы пасвіць Божы народ, выконваючы настаўніцкае, асвячальнае і валадарскае заданне касцёла. Много ўсяго тут ёсць. Многа, але мне здаецца, што менавіта ў гэты момант я зразумеў, скажам так, больш-менш, чаму менавіта вы вось зрабілі гэты націск на тое, што гэта не сакрамент святарства, а сакрамент пасвячэння. Бо святарства ёсць таксама агульнае. Так, і вось зараз пра гэта будзем казаць. Бо сапраўды варта кожнаму з нас помніць, хрысціяніну, не толькі святару хрысціяніну, што на моцы сакраменту хросту, так, мы сталі удзельнікамі агульнага святарства Хрыста. Пра сакрамент пасвячэння некаторыя сярод вернікаў, як канон гаворыць, атрымоўваюць службовае святарства, да, каб служыць
іншым людзям, да, то па сутнасці, каб служыць агульным святарам, то есть служыць тым, хто мае агульнае святарства, да, каб яны дасягнулі збаўлення. Да, то есть сакрамент пасвячэння перадусім мае гэту функцыю службовую. Так, для служэння, да, то есть некаторыя сярод вернікаў пастаўлены касцёлам для служэння бліжнім. Да, і тут сапраўды ў вялікі чацвер чытаў разважанне аднаго біскупа польскага наконт сакраменту святарства, наогул так аб святарстве, пасвячэнні, аб служэнні, і ён заўважыў такую вельмі файную рэч, якая мне спадабалася. Ён гаворыць, сапраўды, заўважце, усе вернікі маюць агульнае святарства, а мы, як святары, маем службовае святарства, то есть мы павінны ім служыць. Да, можа, у касцёле это зусім трошкі... Я ўжо уяўляю сабе такі момант, калі бабуля прыходзіць да пробача і кажа, а вы-то служыце, павінны мне служыць? Ось, дзіўная рэч, што ж пробач на гэта скажа. Але так яно ёсць. Так вот з Божага ўстанаўлення ёсць, як сам пан Езус служыў апосталам, да, вось гэтым жэсцю мывання ног, ён паказаў, для чаго ён прыйшоў, каб служыць. Да? То есть, Пётр, калі ты не зразумееш, не будзеш мець са мной часткі. Вось таксама ў святарстве, калі мы святары і іншыя люди не разумеюць, што святарство это для служэння перадусім, а не для аб'ект для пахвалы, ці для пакланення, ці яшчэ для складання холдаў, ці чаго-небудзь іншага, а для служэння, для службы, штодзённай службы чалавеку. Вось гэта сапраўды, многія не зразумеюць. Бо, кажу, сёння, на жаль, мы ведаем, у нашым грамадстве ёсць вельмі рознае стаўленне да святароў, да святарства. Асабліва пасля вось гэтых апошніх нападкаў, якія так, былі ў ёсць. свеце. Можа, дзякуй Богу, у нас не так моцна адчуваюцца. Вось, але тым не менш, на розныя рэчы людзі звяртаюць увагу. Можа, сапраўды, не заўсёды святары даюць добры прыклад жыцця. Вось, але тым не менш, як бы, штодзённасць, вось, святарскае жыцця, штодзённае святарскае пакліканне сапраўды вельмі важнае, вельмі патрэбнае для кожнага чалавека і небачнае, можа быць. І тут заўсёды успамінаецца прыклад з самалётам, які святы Отец любіць паўтараць. Да? Самалётаў штодзённа тысячы лятаюць, дзесяткі тысяч. Да? Адзін упадзе, ўсе пра яго ведаюць. Вельмі часта так і ў святарстве ёсць. Святароў вельмі многа служыць, адзін упадзе, пра яго ўсе гавораць. Вось, поэтому аб этом варта памятаць, маліцца за святароў, вось, ну і таксама помніць, што гэта сапраўды служба службовая. І цяпер пытанне, да якога моманту яна службовая? Ці можа святар сказаць так, вось я 15 гадоў адслужыў, цяпер іду на пенсію і больш не служу. І вось зноў вяртаемся да канона, які гаворыць, што з Божага ўстанаўлення праз сакрамент пасвячэння, які мае незгладжальны характар. І што гэта значыць? Сакрамент, што это азначае? Што это сакрамент? Адзін раз прыняты, чалавек становіцца святаром назаўсёды, навекі. Ёсць такі, мы спяваем псалм, ты святар навекі на ўзор Мельхізедека. А калі памру? Святаром застаецца назаўсёды. Ага. Вось. Сакрамент святарства, сакрамент святарства, ён сапраўды, ён мае, таму нельга перастаць быць святаром. Нават калі ты не выконваеш гэтых функцый. Так, ёсць, нават ёсць, пра гэта таксама можа некалі будзем казаць, ёсць пэўная сітуацыя, калі святар перастае выконваць святарскія функцыі, калі мы кажам, што ён кідае святарства. Можа быць такія сітуацыі, калі святар, за нейкія злачынствы вельмі паважнае атрымлівае пакаранне, выдаленне з духоўнага стану, але тым не менш, нават уже яго, як кажуць, пераносіць да свецкага стану, але тым не менш, ён застаецца святаром, нават права заўсёды гаворы, што нават такі святар у небяспецы смерці можа адпускаць грахі паміраючаму чалавеку. Бо сакрамент святарства, так, ён перастае выконваць абавязкі, ён можа жаніцца, можа дзяцей мець, можа нават дыспенсу цэлібату атрымаць, то есть жаніцца і сакрамент сужэнства заключыць у касцёле. Тут акурат гэта вось з самім сакраментам так, не мае нічога. Так, але то есть таму, што сам сакрамент ён прымаецца на ўсё жыццё. Да, пасля дысцыплінарна, кажу, розныя рэчы могуць быць. Да? І кажу, ад таго, што цябе выдалі, таго, што ты... То значит, я сам пазбавіцца не магу, і ніхто не можа пазбавіць. Конечно, ніхто не можа пазбавіць. То есть могуць пазбавіць святарскай улады, могуць пазбавіць кампетэнтная касцёльная ўлада, можа забараніць служэнне у пэўных сітуацыях. І, на жаль, гэта часамі здараюцца такія сітуацыі. Але пазбавіць сакраменту святарства не можа ніхто. Вось таксама, як ёсць 3 сакраменты, які маюць незгладжальную печатку. Это хрост, это канфірмацыя, это сакрамент святарства. Адзін раз чалавек ахрышчан на ўсё жыццё, адзін раз бежмаваны на ўсё жыццё, адзін раз прыняў сакрамент святарства на ўсё жыццё. Вось, і тут можам адрозніваць мы ў гэтым ад перадусім
пратэстанцкіх супольнасцяў, дзе функцыя пастара, альбо як яна называецца, па-рознаму можа называцца, яна можа быць часовая, яна можа быць, могуць выбіраць чалавека на пастора, сёння ты пастар, заўтра ты пастар, скончылася тваё заданне, ідзі дамоў, служы, рабі што хочаш. Не ведаеце, у праваславии такое падобнае, таму што далі благословленне, знялі благословленне. Ну, это ў сужэнстве. Нет, адносні святарства таксама, вось. Не, там таксама сакрамент. Я разумею, толькі што вось я кажу цяпер пра царкву, якое дае вось магчымасць служыць, забірае магчымасць служыць. Ну, это зноў дысцыплінарная справа, магчыма, не дзенеш, але сам сакрамент ён такі самы, таму нават калі мы кажам, адбылася вялікая схізма, 1054 год, это раскол, заходні і ўсходні касцёл, але там тым не менш застаўся сакрамент святарства. Да, застаўся, бо там былі біскупы, а гэта будзем казаць, біскуп толькі можа рукапалагаць новага святара. Вось таму эта сукцэсія натрывае, таму праваслаўны святар такі самы, як і я святар, праваслаўны біскуп такі самы. А вось адносні гэтага першае пытанне чарговае, ці можна паўтараць сакрамент святарства нейкім чынам? Ну, напэўна, паўтараць нельга. Можа быць, напрыклад... Ну, бо чалавек кажа, да споведзі сёння пайшоў, пазней праз год можа пайсці, на машыне таксама сёння прыняў, а вось кепска стала, праз год знову прыняў. А вось ці сакрамент святарства можна? Мы кажам, сакрамент святарства мае незладжанне. То есть адзін раз прыняты, ён сапраўдны ўсё жыццё. Да? Поэтому тут уже нельга сакрамент. Можа быць нейкія, напрыклад, сумненні, ці сакрамент быў сапраўдны, напрыклад. А пра сапраўдны сакрамент мы будзем размаўляць, калі будзем асобна размаўляць. То адзінае, што калі можа быць нейкія сумненні, ці быў сапраўдна ўдзельны гэты сакрамент, тады, канешне. Ну тут уже намнога эта справа вельмі цяжкая, па сутнасці займаецца кангрэгацыя, то есть это уже справа вельмі паважная, калі нехта сумняваецца, ці сакрамент пасвячэння быў сапраўдны. Бо тут ёсць канкрэтная справа, вельмі ясная, канкрэтна, усе бачаць, ёсць біскуп, ёсць кандыдат, хочаш хачу, а што яшчэ трэба. Да, поэтому тут з гэтым вось, вельмі важна. Да, то есть, і што яшчэ гаворыцца ў гэтым каноне, што это з Божага ўстанаўлення сакраменту установлена. Да, то есть, это не чалавек выбірае сябе. То, што мы заўсёды гаворым, калі молімся па кліканнях нават, да, мы молімся, але это справа Божая. Справа Божая сапраўды, і калі чалавек прымае сакрамент пасвячэння, калі касцёл му сакрамент дае, калі Бог у гэтым сакраменце дзейнічае, як мы верым, то мы не гаворым, што Бог памыліўся. Або часамі пасля ў чалавеку жыцці рознае сказаў, вось я там памылку зрабіў, стаў сюды. Бог не памыліўся, даючы тое пакліканне. Вось, поэтому, ну, напэўна, трэба тых, хто прымаюць сакрамент пасвячэння, тых, хто рыхтуецца да яго, маем эту свядомасць, што нашай заслугі ў гэтым няма абсалютна ніякай. Гэта Божая справа, да, гэта справа паклікання чалавека, справа нашага адказу на Божае пакліканне. І далей, як я ўжо успомніў на пачатку нашых разважанняў, што гэта адзіны сакрамент, які мае пэўныя ступені. Да, то есть сакрамент пасвячэння, бо хрост ёсць, пахрысцілі, альбо пахрышчаны, альбо не пахрышчаны, канфірмацыя таксама, споведь. Ось, гэты сакрамент мае 3 ступені. Да, ступень д'якан, прэзбітар і біскуп. Біскуп, это, кажам, 3-я ступень святарства, поўня святарства. Да? Ось, але першая ступень д'якан, вось, это так званая не да святар. Ну, не хочацца крыўдзіць д'якану, вось, але гэта... То есть, д'яканы ў касцёле устаноўлены для служэння. Перадусім для служэння, да, мы памятаем Святое Пісанне, кнігу Дзеяў святых апостолаў, да, калі установілі д'яканаў, калі прэзбітары самі не паспявалі ўсё, то есть занесці святую камунію хворым, да, то есть там служыць пры сталах, як кажам, перадусім пры стале Еўхарыстыі, да, і, то есть гэта, але гэта першая ступень святарства, да. Конечно, ёсць такое паняцце, як сталы д'яканат, пра гэта таксама будзем казаць, што чалавек прымае толькі сакрамент пасвячэння ў ступені д'якану, больше не ідзе, ну, але гэта таксама ў касцёле ёсць такая практыка. У нас у Беларусі, скажем, тыя д'яканы, якія ёсць, яны наогул прысвечаны для атрымання сакраменту пасвячэння. Вось. Ёсць розныя, могуць быць розныя сітуацыі з гэтым. Калі гэты д'яканат трывае. Можа так быць, ну, зноў-такі жыццё чалавека па-ўсякаму укладвацца, вось, поэтому як чалавек становіцца... Ну вось, хто, перш за ўсё, можа прэтэндаваць на тое, каб вось гэты сакрамент атрымаць? Ну, перадусім, конечно, это ахрышчаны мужчына. Мужчына. Ахрышчаны мужчына. Жанчына не можа? Не,
Жанчына не Ось. можа быць, это абсалютна. Нават папа Ян Павел II, святы папа Ян Павел II, вось ужыў сваё права неамыльнага навучання, калі сказаў, яшчэ я не памятаю, якім годзе, што то есть ён аб'явіў экс-катедра поўнасцю, то есть як непамыльнае навучанне, што жанчыны не могуць быць святарамі. То есть традыцыі касцёла толькі мужчыны з'яўляюцца святарамі. Ну, конечно, мужчына хрышчаны, і плюс да гэтага даходзіць яшчэ многа патрабаванняў, пра якія будзем казаць, тут і фармацыя семінарыйная і нейкія іншыя справы. І не жанаты. Ну, не жанаты, так. Тут ёсць Одна такая вот. Тут даже не одна ёсць. Не одна ёсць. Даже не одна ёсць, про это будем казаць. Я про дьякона памятаю попросту, что Ось, может так, тут как раз жанатасць па сутнасці пасля сакраменту пасвячэння немагчыма атрымаць, то есть без дыспенсыі святого айца, вось, немагчыма жаніцца. До гэтага магчыма. Асабліва, калі ёсць пераходы паміж вызнаннямі, рытмамі. Цяпер такое пытанне ёсць з англіканамі, ёсць спецыяльны мотупропры папы выдадзен, там яны святары былі жанатыя, калі пераходзяць у каталіцкі касцёл, ну што з жонкамі рабіць? Разам пераходзяць. Можа, ў манастыр? Всякое может быть. То есть сам то, что человек женатый уже, да, то есть это не з'яўляецца ж такой перашкодой атрымаць сакрамент пасвячэння. Пры пэўных умовах, пэўнай ступені можна гэта зрабіць. Можа, так сам будем казаць. Да? Як это сам сакрамент адбываецца? Ну, праз ускладанне рук біскупа і адпаведную малітву кансакрацыі. То есть ускладанне рук біскупа і кансакрацыйная малітва. Вось, конечно, мы ведаем, як сакрамент пасвячэння заўсёды і кветкі, там, і дыван, літань да ўсіх святых, і кандыдат ляжыць ніцма, і гэтак далей. Ну так, але вось у якім моманце? Тады, калі біскуп усклаў рукі, ці тады, калі памаліўся? І памаліўся. То есть і ўскладанне рук, і кансакрацыйная малітва. Ну, бо, наколькі памятаю, там на ўскладанне рук у цішыні адбываецца. Так, заўсёды ўскладанне рук у цішыні, і пасля гэтага кансакрацыйная малітва біскупа. Вось гэта, скажем, тое, што называецца формай гэтага сакраменту, то есть ускладанне рук біскупа і кансакрацыйная малітва. Ну, кансакрацыйная малітва, якая прапісана літургічнымі кнігамі для кожнай ступені. Вось. Сам удзяленне сакраменту пасвячэння кодэкс гаворыць, што павінна адбывацца падчас святой імшы ў нядзелю або абавязковае свята. Але па пастырскіх прычынах можа адбывацца таксама ў іншы дзень, не выключаючы дзён будных. Ну вось я так падумаў, у нядзелю зазвычай святары не могуць у нядзелю занадта прыехаць, бо свае парафіі маюць. Поэтому у нас у Беларусі касцёл, не толькі ў Беларусі паступае так даволі мудра, робіць завышальны сакрамент пасвячэння ў суботу. Да, то есть, з аднаго боку, зараз будзем чытаць наступны канон, дзе захвочваецца, каб на пасвячэнні было як мага больш святароў, а ў нядзелю святары не смогуць прыехаць. Поэтому, ну, гэта ж на то кодексе ёсць такія файныя словы, як але па справядлівай прычыне можа зрабіць інакш. Да? То есть ёсць такое права, але па справядлівай. Ёсць дазвол. То есть нават на гэта не патрэбен дазвол. То есть сакрамент будзе сапраўдны, біскуп яго удзеліць нават на святой імшу ў 6 раніцы ў сваёй капліцы. Будзе сапраўдны, калі это удзеліць біскуп. Да? Але ну, касцёл зноў-такі заахвочвае, каб усё ж такі больш, скажем так, пры большай колькасці народу гэты сакрамент быў цэлебраваны. Звычайна людзі ў касцёл нядзелю ходзяць. А вось такое пытанне, бо мы калісьці размаўлялі, кажучы пра эўхарыстыю, вось, а цяпер ці ў Вялікую пятніцу можна вось удзяляць сакрамент святарства? Напэўне, самы лепшы дзень. Зноў-такі, калі біскуп некага пасвяціць у Вялікую пятніцу, будзе сапраўдны сакрамент. Да? Ну, але пытанне, ці ў Вялікую пятніцу гэта такі дзень для таго, каб удзяляць сакрамент пасвячэння? Ну, мне здаецца, што лепш у чацверг. Вялікі. Ну, лепей наогул пасхальны трыдум не лезці. На пасхальныя дні і так ёсць што святкаваць, яшчэ сакрамент пасвячэння. Ну, хаця зноў-такі, у жыцці можа здарыцца ўсялякае. Ну, так. Усялякія сітуацыі могуць быць, таму тут, ну, как бы, ну, конечно, у звычайных умовах это не робіцца звычайна, напэўна, 99,999, але можа камусьці штось. То есть ад таго, які дзень будзе удзелены сакрамент, не будзе сапраўдны. То есть это не мае ўплыў на сапраўднасць сакраменту. Да? То есть тут мае ўплыў зусім іншыя рэчы. Вось, але, як гаворыцца,
але па пастырскіх меркаваннях можа адбывацца ў іншы дзень, не выключаючы дзён будны. Да? Вось. І наступнае прадпісанне гаворыць, што пасвячэнне павінна быць цэлебравана ў катэдры, аднак па пастырскіх прычынах можа адбывацца таксама ў іншым касцёле або капліцы, і на пасвячэнне трэба запрасіць духоўных і іншых вернікаў, каб як мага больш людзей прысутнічала на цэлебрацыі. Да, вось з гэтых трох прадпісанняў вось так вот касцёл заўсёды такое выбірае нейкі дзень для пасвячэння. А вось як у нас у Беларусі практыкуецца, у нашай дыяцэзе больш-менш як практыкуецца вось гэта? Ну, звычайна сакрамент пасвячэння стараем удзеліць у суботу. Звычайна это субота. Прычым так вось ужо пайшла такая традыцыя, што сакрамент пасвячэння ў ступень дыяканата адбываецца звычайна ў родных парафіях, адкуль кандыдаты паходзяць. Это может быть Нейшвіш, Вілейк, Ракаў, Мінск, хто адкуль. Вось. Але ўжо сакрамент прэзбітарскага пасвячэння удзяляецца ў катэдры. Вось так у нас ёсць, і думаю, традыцыя даволі добрая, бо і людзі на парафіях маюць магчымасць убачыць, як цэлебруецца сакрамент пасвячэння, бо далёка не ўсе ў Мінск могуць прыехаць у катэдру. Вось. Але для людзей таксама важна тым больш, калі іх чалавек з іх горада, з іх мясцовасці становіцца нават дыяканам. Для людзей это вельмі Ой, важна. не ведаю, там нават Езус сказаў, што не занадта шануюць прарокаў бацькаўшчыны сваёй. Але паўдзельнічаць ва ўрачыстасці. Паўдзельнічаць то можна. Вось, ты можаш на сайце напішуць, потым я за свае фатаграфіі ўбачыць. Заўсёды для людзей прыемна. Вось. І распарадчыкам святога пасвячэння з'яўляецца кансакраваны біскуп. А, то есть не просто біскуп, кажем, кансакраваны біскуп. То есть, а вось што значыць кансакраваны? То есть той біскуп, які таксама сам прыняў сакрамент пасвячэння ў ступені біскупства. Ага. Ну, бо можа быць не кансакраваны. Біскуп-намінат, напрыклад. То есть, калі чалавека прызначылі толькі біскупам, так? А як гэта адбываецца, што намінат і кансакраваны, ці гэта не адно Ну, у нас некалькі гадоў назад былі такія сітуацыі. То есть, у адзін дзень святы Отец назначыў 3 біскупаў у Беларусі, праз год яшчэ аднаго. Вось, і нейкі час да ўдзялення сакраменту пасвячэння, то есть, яны ўжо маглі ўжываць тытул біскуп. Ага. Так? Але не... То есть, яны яшчэ не былі біскупамі кансакраваны. Яны былі намінальна, так. А фармальна не? Фармальна не. Ага. Фармальна не, і поэтому такія біскупы яшчэ не маглі ўдзеліць сакрамент пасвячэння. То значыць, яны не маюць поўнага права справавання ўсіх ну так, яшчэ не. сакраментаў, нават будучы біскуп. Так, хаця ўжо как біскупы называюць біскуп-намінат, ім прыслугуе ўсё, нават у тым булле, якую папа пішуць, ён ужо іх называюць біскупамі. Так? І так ёсць, бо папа іх прызначыў. Вось толькі сам сакрамент, там, у залежнасці ад таго, якую функцыю яны будуць поўніць, права дае 2 до 4 месяцаў, каб прыняць сакрамент. Ну, понятно, там, нават элементарна перад прыняццем сакраменту пасвячэння ў біскупы трэба адпаведнае адзенне пашыць, або купіць, трэба рэкалекцыі адбыць перад пасвячэннем. Понятно, што не можа быць сёння цябе. Хаця для цэлебрацыі сакрамента папа сёння аб'явіў, заўтра могуць пасвяціць. Это зноў-такі тут галоўнае выканаць тое, што папа кажа. Так. І галоўнае гэта воля святога Айца. Тут ужо, да, там... Мне здаецца, што калі будзем размаўляць пра біскупаў, то мы больш глыбей гэта вось кранемся гэтай справай. А вось цяпер адносне дыяканату. Мы казалі аб тым, што святаром можа быць мужчына, ахрышчоны, вось, а колькі гадоў яму павінна быць? Ну, для таго, каб прыняць сакрамент пасвячэння, так, самы мінімальны ўзрост, кодэкс гаворыць, каб прыняць сакрамент пасвячэння ў ступені дыякана 23 гады. Але дэцызіяльны біскуп можа даць так званую дыспенсу на год. То есть 22 ўжо можна... З дазволу біскупа. З дазволу біскупа, з дыспенсы нават. То есть біскуп павінен даць дыспенсу да сапраўднасці. А прэзбітарскае пасвячэнне 25. Нармальная сітуацыя на год зноў-такі біскуп можа даць дазвол 24. Вось. Біскупскае пасвячэнне 35 гадоў плюс 5 гадоў святарства. Калі пра тэрміны гаворым, толькі астальныя вымаганні пакуль не чапаем. Да? То есть, вось это ўзрост 23, 25, 35. Вот это сам мінімальны ўзрост, калі можна стаць. Ну і плюс першыя 2 біскуп на год можа даць дыспенсу. Ну, то біскупамі мы ўжо можам быць. Можам быць. Вось. Прычым, ніякаму біскупу не дазваляецца кансакраваць каго-небудзь на біскупа, пакуль ён не ўпэўніцца ў наяўнасці папскага мандату. Вось тут у справе сакраменту пасвячэння, асабліва пасвячэння ў біскупы, гэта справа вельмі важная. Бо ўсё ж такі біскупаў заўсёды прызначае папа.
У гісторыі касцёлы былі, і нават сёння ёсць розныя сітуацыі, ну, розныя. Часамі дзяржаўныя ўлады хочуць біскупа прызначыць. Сёння вялікая праблема з кітайскімі біскупамі. Там эти два касцёла, напэўна, многія ведаюць. Ну, ва В'етнаме тое самае, мы тут размаўляем так, про і В'етнам. сапраўды, у многіх краінах, у расійскай імперыі так было, ну, это ўжо было даўней, вось, але такія сітуацыі былі, і тут, як бы, святы пасад стаіць у вельмі такой, ну, пікантнай сітуацыі. Да, чаму? Бо з аднаго боку біскуп на ўзроўні сакраментальным, то есть з-за таго, што ён сам з'яўляецца біскупам, ён можа высветіць новага дыякана, святара, прэзбітара і біскупа. Ён там можа зрабіць. То есть на ўзроўні сакраментальным ён мае такую ласку ад Бога. Але касцёла права гаворыць, дысцыпліна касцёла, да, што біскупу павінен выбраць папа. Вось гэта іерархічнасць. Это іерархічнасць, яна зноў такі, это тры умовы, да, то есть вызнаць веру і быць у супольнасці касцёла, іерархіі. І поэтому, калі нехта пасвячае біскупа без папскага мандата, да, то есть ён сам пападае ў кананічнае пакаранне. Пакаранне экскамуніка і нават... Значит, выключэнне з касцёла. Ну, выключэнне з касцёла не добрая справа, бо з касцёла выключыць нельга. Ну, а як вось экскамуніка больш дакладна патлумачыць нашым парафіянам? Ну, значыць, забарона карыстацца усімі дабротамі касцёла. Я бы так тлумачыў. Чаму? Таму што ў касцёл мы ўваходзім, кажам, праз сакрамент хросту, так. А хрост не змываемы. Ну так. Поэтому выключыць з касцёла нельга. Можна, да, забараніць чалавеку, пакараць яго, лішыць пэўных, пазбавіць пэўных духоўных дабротаў, але выключыць з касцёла нельга. Гэта калі нас слухаюць не католікі, то ёсць такое расійскае слово, таксама анафема. Так, вось. Ну, экскамуніка гэта і ёсць анафема. Так, экскамуніка па-лаціне, анафема па-грэцку. Вось так, анафема, то есть, вось, але немагчыма чалавека, да? І поэтому, напэўна, можа, многія ведаюць справу кардынала Лефебра, біскупа Лефебра, да, то есть калі ён у 87 годзе, ну, з пэўнай групай вернікаў, не прымаючы навуку другого Ватыканскага сабора, сам самавольна высвеціў хіба 4 біскупаў. Вось, ну, гэта рух, так скажем так, яны ў касцёле, потом, понятно, па-за касцёлам былі. Вось, і толькі папа Бенедыкт XVI, у 2010 годзе, нешта каля гэтага, ён гэта пакаранне зняў. Да, то есть ён самім фактам, то есть не то, што яго папа пакараў, які чытаем часамі ў сродках масавай інфармацыі, які Ян Павел II быў благі таму, што пакараў гэтага біскупа. Не. Гэта з моцы самога права. То есть толькі з-за таго, што ён высвеціў новага біскупа без папскага мандата, ён аўтаматычна сам упаў у тае пакаранне. Вось, якую можа таксама зняць толькі святы Айцец. І вось цяпер пытанне, мандат гэта наказ ці дазвол? Дазвол. Ну, то есть папскі мандат, вось, звычайна, ёсць так, што тыя папскія булы, які я бачу аб прызначэннях біскупаў, вось там звычайна ў канцы у нашых ва ўсіх булах напісана, што сакрамент пасвячэння ты можаш атрымаць ад любога біскупа лацінскага брата. І тады ўжо самі выбіраюць, там ці мітрапаліта просяць, ці нунца, там ужо сам кандыдат выбірае, зараз будзем казаць, там ёсць для сакрамент пасвячэння біскупы 3 біскупы патрэбны. Вось, але, то есть, павінен быць біскуп і павінен папскі мандат. Больш таго, у літургіі ёсць такі прыгожы момант біскупскае пасвячэння, да, калі галоўны кансекратар, галоўны біскуп пытаецца там у святара, які прадстаўляе кандыдата, ці маеце дазвол апостальскай сталіцы. Ён кажа, маем. Прачытайце. І тут чытаецца гэта була святога Айца. То есть это нават у самым сакраменце, у цэлебрацыі сакрамента, прадугледжана такое спецыяльнае месца для таго, каб пацвердзіць паўнапраўнасць. Паўнапраўнасць прымянятае пасвячэнне, это вельмі прыгожа. Тут трохі, конечно, і да кур'ёзаў даходзіць, памятаю, у Польшчы быў на пасвячэнне аднаго біскупа, свайго прафесара. І, ну, так сталася, што, як заўсёды бываюць, маеце, маем, прачытайце. Баца, не мае нічога. Паперку забылі вынесці з-за крысты. Вось, ну, конечно, все посмеяліся, вось, паперку прынеслі хутенька, але, як біскуп сказаў, прачытайце, а нема чаго чытаць. Вось, поэтому, ну, это, конечно, тут не было пасвячэння без папскага мандата, але тым не менш, вось, гэты момант, які нельга, конечно, прапусціць у цэлебрацыі, ці маеце дазвол апостальскай сталіцы, ці маеце папскі мандат? Маем, прачытайце.
І гэта толькі кранаецца біскупства, бо для прэзбітера, для пасвячэння прэзбітера нічога такого не патрэбна. А вось што патрэбна дзеля таго, каб высвяціць на прэзбітера? Ой, много ўсяго. Зараз будзем пра гэта казаць патрошкі, бо это не так просто ўзяць чалавека і высвяціць на святара. Ну чаму? Падыходзіць, моліцца, пабожны, спявае добра, бабулечкам падабаецца. Чаго, што ж там яшчэ патрэбна? Фармацыя, семінарына. Вот учора отец Сергей вельмі файна расказваў, мне так аж заслухаўся, сапраўды, пра сваё пакліканне, вось справу фармацыі. Ён сапраўды вельмі файную рэч сказаў, да, што чалавека не так просто становіцца святаром. Ну, пра законную фармацыю казаў, там, пра семінарыну, пра дыцэзіяльную, нейкія там розніцы паказваў. Даволі добра гэта зрабіў, мне спадабалася. Вось, але, ну, сапраўды пакажу, што святар не становіцца святаром так проста. Да, то есть для гэтага пэўна ёсць, поэтому думаю, падчас наших разважанняў не на одну праграму будзем патрошкі казаць, што для гэтага патрэба. То есть не значыць касцёл ставіць нейкія вельмі вялікія абмежаванні, што вось там ніхто не дастойны, вундеркінд, не ў гэтым справа. Ну, Пётр, мне здаецца, вундеркіндам-то не быў. Так, Пётр не быў вундеркінд. Але вяртаючыся да біскупскага пасвячэння, бо мы кажам пра біскупскае, тут яшчэ адрозніванне, што калі апостальскім пасадам не будзе дадзен дыспенса, то пры біскупскім пасвячэнні галоўны кансекратар павінен дабраць сабе па меншай меры 2 біскупаў кансекратараў. Пры гэтым вельмі пажадана, каб разам з ім выбранага кансекравалі ўсе прысутныя біскупы. То есть ёсць такое права касцёла, да, яшчэ раз паўтараю, на ўзроўні сакраментальным і адзін біскуп можа высвяціць. Ну так. Так. Але права касцёла гаворыць, што для пасвячэння біскупаў патрэбна 3. Адзін з іх галоўны кансекратар і 2. І для чаго гэта робіцца? Гэта традыцыя касцёла. Гэта традыцыя касцёла, сапраўды, то есть тут няма нейкай вялікай, скажем так, вялікай тэалогіі в этом шукаць не трэба. А вось паслядоўнасць ад апосталаў? Нет, так, конечно, и апостольская сукцессия. Но она так само и в одном бискупе проявляется. Бо я попросту калісьці чуў, што на ўсялякі выпадак мудрасць касцёла гаворыць, што так само чуў. Дзеля таго, каб сукцэсію захаваць, на ўсялякі выпадак 3. Хай будзе 3, да, это так само чуў. Вось, ну гэта не ведаю, наколькі гэта праўда ўсё ж такі, бо кожны біскуп цяпер нават ёсць сайт у інтэрнэце, дзе паказвае, ну, конечно, не до конца, не до пана Езуса, але у некаторых біскупаў гісторыя вось этой сукцэсіі можна бачна до 10 стагоддзя ці до 9-го. То есть 1000 гадоў праслежана па дакументах, хто каго пасвячаў. Касцёл это вельмі моцна пільнуе, поэтому тут как бы выпадковых людзей не бывае. Вось, ну, можна і такое прыняць, на ўсялякі выпадак, каб ужо, ну, на ўсялякі выпадак некаторыя пробашчы падчас, як спавядаюць, таксама на кансекрацыю руку выцягваюць, на ўсялякі выпадак, ці вікары мае сапраўднае пасвячэнне. Усякае бывае, вось, поэтому... Ну, але сапраўды вот эта традыцыя касцёла прыгожая, што ўсё-такі пасвячэнне новага біскупа это нешта надзвычайнае. Ну, яшчэ зачуў такую, што на хвалу Троіцы таксама 3 біскупа. Вось тэалагічны такі. Ну, тэалагічна ведаеце. Заўсёды, як хто бачыць лічбу 3, заўсёды на Троіцу, можа быць, да? Хто бачыць лічбу 7 на поўню. Это, конечно, можа і так быць. Я не супраць, але... Але ёсць 3. Ёсць 3. Можа так трошкі часамі са мной цяжка размаўляць асабліва некаторым куры. Права гаворыць так, і не будуць казаць, для чаго, не для чаго, хто гэта прыдумаў. Я гэта не прыдумваў, толькі ёсць права, якое трэба выканаць. Ну, так. Вельмі цікава ведаць, чаму так ёсць. Вось, там, калі вучышы, заўсёды ёсць такія прадметы, я вельмі яго любіў, гісторыя де ля фонты, то есть гісторыя праўных крыніцаў. Гэта вельмі цікавая рэч. Да? Напрыклад, бярэш нейкі канон, нейкае прадпісанне, і вось асабліва можа дайсці па некаторых канонах нават да нейкіх сабораў ці сінодаў 5-4 стагоддзя, як развівалася такая дысцыпліна. Ну, вось, гэта вельмі цікава. У мяне пытанне, чаму злева направа, а не справа налева крыж накладаем? Ну, это не для мяне ўжо. Права пра гэта не гаворыць. Але крыніцы могуць казаць. Але крыніцы могуць казаць. І поэтому гэтым сапраўды вельмі цікава. Да? Далей. То есть мы сказали, да, што павінен быць 3 біскупа, але апостальскі пасад можа даць дыспенсу, бо можа быць такая сітуацыя, што ну, няма 3 біскупаў.
А вот в Советском Союзе 3 біскупы найсці, сабраць іх разам, то было вельмі цяжка. І небяспечна. І небяспечна, больш таго. Вось, поэтому, ну, розныя сітуацыі бываюць. Вось, але сёння у нас вось, тыя сакраменты пасвячэння ў біскупа, якія нават у нас адбываліся на працягу астатніх 20 гадоў, трошкі больш, вось, яны сапраўды паказваюць, што можна, это вельмі прыгожа, вельмі добра робіцца. Наступная справа, што цяпер уже пераходзім да сакраменту пасвячэння ступені прэзбітарату і дыяканату, да? Кожны кандыдат да прэзбітарату або дыяканату павінен быць пасвечаны сваім уласным біскупам або дадзеным пры наяўнасці дадзена гэтым біскупам дэмісарыйнага лісту. Да? І тут з'яўляецца такое паняцце дэмісарыйны ліст, ну, можа такое, скажем, мала для каго знанае, аб чым ідзе гаворка. Да, што наогул у касцёле ёсць такое правіла, што не можа быць святара, скажем так, нічого, нічыйнага. То, што па-лаціну называецца вагус, бяздомнага. Да? То есть кожны святар, скажем так, прыпісаны да нейкай дыяцэзіі, а пры гэтым да нейкага біскупа. Это можа быць, конечно, дыяцэзія, законніку закон, некаторыя светскія інстытуты таксама маюць права інкардынацыі, это такая прыпіска называецца інкардынацыю у свае, да? Там персанальная пралатура, напрыклад, опус Дэй таксама мае такое права. Вось, але не можа быць святара, які як кот Матроскін, як кот сам па сябе. Да, то есть ён заўсёды, кожны святар мае свайго біскупа. Святар свету не можа быць. Так, кожны святар мае свайго біскупа. Да? І таму вось гэты канон гаворыць о тым, што ён павінен быць пасвечаны сваім уласным біскупам, ну, альбо дадзенага так званых дэмісарыйнага ліста. Ну, можа быць такое, што ўласны біскуп па нейкіх прычынах не можа удзеліць сакрамент пасвячэння. Ну, розныя бываюць сітуацыі. Можа, з-за хваробы, напрыклад, ну, самая простая справа. На нейкі дзень прызначаны сакрамент пасвячэння, біскуп захварэў. Казаць, ўсё ўжо гатова, да, ўжо стала ломіцца, ўжо рэкалекцыі пройдзены, абразкі надрукаваныя з датамі адпаведнымі. Ну, захварэў біскуп, што цяпер не зможа прыйсці. Ну, так. Ён можа папрасіць іншага біскупа. Да? Даеце ему так званыя дэмісарыйныя лісты, то есть гэта такое, скажем, ну, упэўненасць у тым, што гэты кандыдат будзе годны. Да? Насколькі, конечно, ну, скажем так, ніхто з нас не годзін сакраменту пасвячэння, вось, ну, але па тых мерках і вымаганнях права, якія ёсць, да, то есть наколькі годны, што гэта не проста чалавек, які прыйшоў з вуліцы, да, то есть гэты чалавек адбыў неабходную фармацыю, склаў адпаведныя дакументы, што ён не мае кананічных перашкодаў, да, няма ніякіх неправільнасцяў, бо ёсць такая рэч, будзем пра гэта казаць, да, то есть гэты чалавек можа быць высвечаны святара. Да, то есть поэтому права гэтага гаворыць. І далейшы другі параграф гаворыць, што ўласны біскуп, якога не стрымлівае справядлівая прычына, павінен асабіста пасвячаць сваіх падуладных. Да? То есть нават тут такі наказ, што ён павінен это сам зрабіць. Ну, а калі гэта, напрыклад, у законе? З законамі іншая сітуацыя. Вось і тут справа дэмісарыйных лістоў з'яўляецца таксама у законнікаў, таму што іх настаяцелі, ну, не з'яўляюцца біскупамі ў 99%. Это святары. Да? Понятно, што сам святар не можа удзяліць сакраменту пасвячэння. Вось таму гэты правінцыял ці інспектар, ці як звалі, так звалі ў кожнай правінцыі, настаяцель, ён, ну, шукае нейкага біскупа, які ўдзеліць сакраменту пасвячэння. Толькі ўжо гэты, бо сітуацыя такая, што біскуп не знае гэтых людзей. Напрыклад, нейкага, часамі нашых біскупаў просяць там удзеліць сакрамент пасвячэння нейкім законнікам, напрыклад, у Польшчы. Ну, біскуп або нават нашым тут такого законнікам, якія там фармацыю прайшлі ў Польшчы, ў Італіі, біскуп іх не ведае. Ось. А ўсё-такі удзяляючы сакрамент пасвячэння таксама пэўную адказнасць сабе бярэ. Да? Таму законныя настаяцелі, то есть іх правінцыялы, там ці хто, яны выстаўляюць так званыя дэмісарыйныя лісты, у якіх як бы сведчаць аб тым, што гэты чалавек зноў-такі прайшоў фармацыю, што ён не мае нейкіх перашкодаў, да, што ён можа быць святаром. І біскуп тады, права таксама гаворыць, да, біскуп тады проста чытаючы гэтыя лісты, ён удзяляе сакрамент пасвячэння. То есть ён ведае, што ён удзяляе яго зноў-такі невыпадковым людзям. Што сапраўды гэты сакрамент будзе удзелены тым той, хто прайшоў адпаведную падрыхтоўку і не мае ніякіх таксама перашкодаў. Вось, аднак, тут яшчэ ёсць такое справа, што у ладнага усходняга абраду біскуп не можа пасвяціць без апостальскага індульту.
Тут справа ўсходніх абрадаў. Для нас яна сапраўды, ну, можа, для Беларусі не так актуальна, можа, больш для Расіі актуальна. Альбо Украіна. Украіны таксама можа быць. Аб чым ідзе гаворка? Гаворка ідзе аб тым, што чалавек, які, скажам, быў праваслаўным, напрыклад, альбо грэка-католікам, а мы казалі, што калі праваслаўны прыходзіць у каталіцтва, становіцца грэка-католікам, гледзячы на тое, што ён у рымскім абрадзе гэта зрабіў, што ён усе сакрамэнты ў рымскім абрадзе прымае, ўсё ж такі ён застаецца грэка-католікам. І вось такога чалавека біскуп не можа пасвяціць без індульту апостальскай сталіцы. Поэтому тут ёсць пэўная працэдура, трэба звярнуцца ў кангрэгацыю ўсходніх касцёлаў, і звычайна даюць гэты дазвол, то есть праблем няма, але трэба эту працэдуру прайсці. І гэта для важнасці? Гэта не для важнасці, для годнасці. Але калі біскуп не свайго пасвяціць, то біскуп пападае ў пакаранне кананічнае. Ага, так. біскуп пападае ў пакаранне, і ён на працягу года нікаго не можа... Вот. Поэтому это не... Бо, кажу, для сапраўднасці, калі это біскуп, то ён можа кого хочаш высвяціць. На любого мужчыну. Вось, ну, але... Хрышчонага. Хрышчонага, канешне. Бо не хрышчонага сакрамент... Не дзейнічае. Вось, таму тут ёсць такая вось справа, што ён павінен, калі ўсходняга абраду, ён павінен прасіць індульць апостальскай сталіцы. Тут яшчэ у Беларусі якая сітуацыя часта здараецца, што чалавек быў ахрышчаны ў праваслаўнай царкве, але бацькі католікі, нават адзін з бацькоў католік. Да? І мы ўжо пра гэта казалі, яшчэ раз нагадываю, бо гэта тэма пастаянная, она у нас вельмі жывая, бо у нас вельмі многа змешаных сужэнстваў, не гледзячы на тое, дзе чалавек быў ахрышчаны, не гледзячы на тое, хто яго хрысціў. Калі ў яго адзін з бацькоў католік, то чалавек з'яўляецца католікам па нашаму праву. Ось, это было раней, яшчэ ў 2016 годзе папа свой моту пропрыю де конкордзе інтэркодекс ён пацвердзіў яшчэ раз, да, то есть увёў нават яшчэ, калі мы нават кніжку канонаў возьмем і электронную версію канона, яны ўжо не згаджаюцца, бо, напрыклад, у 111 каноне з'явіўся другі параграф, які менавіта пра это гаворыць. Да, што калі і поэтому, ну, справа трошки лягчэйшая становіцца, бо у нас, ну, многія, мы ведаем, якія часы былі, 20, 30, 40 гадоў таму назад, ну, хрысцілі там, дзе пападзеш, уже часамі ехалі далёка, там дзе-нибудь, каб ніхто не бачыў, не чуў. Такія былі сітуацыі, мы цяпер не можам нікаго асуджаць за гэта. Ось, але гэта не значыць, што чалавек, напрыклад, калі бацькі католікі яго пахрысцілі ў царкве, ён праваслаўны. Не. Таму што перадаецца, менавіта пераходзіць вера бацькоў, іх абрад. Да? Поэтому эта справа такая. Поэтому, кажу, у Беларусі нават ты, якія становяцца, скажем, святарамі і былі ахрышаны ў царкве, калі паглядзіш, у іх адзін з бацькоў католікаў. Альбо бабушка ці дзедушка католік. Не, бацькі часцей заўсёды на бацьках это прыпыняецца, таму што сапраўды у нас у Беларусі традыцыя каталіцкая ёсць, яна ёсць даволі моцная. Да? Вось. І далей мы кажам уласны біскуп. Што такое уласны біскуп? То есть тут яшчэ справа такая, што перад прыняццем дыяканскага пасвячэння, то есть был уласным біскупам, канон гаворыць так, што з'яўляецца біскуп дыяцэзіі, дзе кандыдат мае сталае месца жыхарства, або біскуп той дыяцэзіі, якую кандыдат вырашыў сябе прысвяціць. То есть я, напрыклад. То значит, я магу сабе абраць перад святарствам, перад вот першым гэтым дыяканатам любую дыяцэзію. Так. Ну, цяпер уже поздно. Цяпер уже поздно. Перад дыяканатам уже ж дыякан. Бо часамі у людзей, у святароў некаторых ёсць такая, што вось ты адсюль ты павінен быць у гэтай дыяцэзіі. Не факт. Добра, каб быў, але уласны біскуп можа быць і іншым. Можа, мне захочацца на Сібір паехаць, можа, у Афрыку, можа, яшчэ куды. Калі той біскуп згодзіцца мяне высвяціць. Конечно, таксама, невядома, адкуль прыехаў, невядома, што тут, могуць быць пытанні, поэтому тут ёсць пэўная працэдура, вось, нават і адносін паміж біскупамі, да? Але, скажем, права так дазваляе. То есть перад прыняццем сакраменту пасвячэння я свабодны ў выбары свой дыяцэзіі і ўласнага біскупа. То я вось так падумаў, бо я узгадываю той момант, вось 2 гады перад маім пасвячэннем, вось прыехаў біскуп з Афрыкі і пасвяціў у ордэне, бо яго прасілі, у ордэне пасвяціў вось там 6 чалавек, з чаго хіба там 2 далучылася з дыяцэзіі, вось злодзей,
То они атрымаюцца, што яны належаць да... Не, я думаю, там были демиссарные листы. Ага. Я думаю, что Бо можа атрымацца так, што яны да Танзаніі належаць цяпер. гэта справа куры дэцызіяльныя ўлодзі, яны павінны пільнаваць. Вось, не можа быць, таму ёсць такое прадпісанне, што нават нейкі біскуп, калі на тэрыторыі нашай любой дыяцэзіі удзяляецца сакрамент пасвячэння, павінен мець дазвол біскупа дэцызіяльнага нашага. Да? То есть, поэтому куры гэта пільнуюць усяго. Не можа быць так, што нейкі біскуп прыехаў і у нас зараз некая свенціць. На свянцію забраў і Поехал, абсолютно не. Вот, поэтому тут есть певная процедура. Я думаю, что куры тогда у Лоджи это все пильновало, потому что это справа такие вельми поважные. Ну, бо з законнікамі вядома. Законниками, да, з дэцызіяльнымі, напэўна, таксама быў нейкі демісарыйны ліст, бо інакш быць не магло. Сумняваюся, што всякое может быть, конечно, хлопцы могли быть, хотеть быть инкарнаванымі ў Танзанію, але сумняваюся. Але кажу, гэта пільнуюць куры ёсць канцлер, які павінны гэты справу пільнаваць. Это сапраўды справа. Это уже на ўласным досведзе. Так. Канцлер ведае. У нас такое не здарае, але часамі сапраўды некаторыя біскупы, законнікі, члены капуцыны, можа, не знаю, кармеліты, не ведаю. Хто-нибудь прыедзе там, часамі удзяляецца сакрамент пасвячэння сваім сабратам. Але яны належаць да іншай дыяцэзіі, бо не можа быць таксама біскупа без дыяцэзіі. Так, не, але тут еще справа в том, что, опять же, то, что мы сказали, их провинциалы может выбрать любого біскупа. Любого біскупа у свеце, как удзяліў сакрамент. Недавно біскуп з Ісландыі, мне здаецца, удоўжыцца капуцыну. Мае права, але пры гэтым быў прысутны таксама біскуп Віцебскі, он пра гэта ведаў. То есть не просто прыехаў пасвяціў, толькі біскуп Віцебскі, конечно, ведаў пра гэта і дазвол даў, поэтому тут праблем няма ніякіх. Але калі ўжо чалавек стаў дыяканам, да, то есть калі ўжо далей прэсбітарскае пасвячэнне прымае, тут ужо ўласны біскуп той дыяцэзіі, дзе ты інкардынаваўся. Бо гэта інкардынацыя, то есть прыналежнасць, яна ўзнікае ў моманту прыняцця сакраменту пасвячэння ў ступені дыяканату. І калі я ўжо стаў дыяканам, я ўжо належу да канкрэтнай дыяцэзіі. Да, ёсць магчымасць дыяцэзію змяніць, тут таксама ёсць пэўныя працэдуры. Гэта, скажем, не то, што вялікая праблема, але ўжо трэба нешта рабіць. Ужо не хачу, напрыклад, стаў дыяканам Мінска-Магілёўскай, сабраўся, пашоў у Пінскую, напрыклад, не. Для гэта патрэбна, конечно, пэўныя працэдуры зрабіць. Дзякую шчыра. На жаль, так хутка гэты час ляціць, што мы ўжо вымушаны папросту заканчваць, але маю надзею, што будзе магчымасць нам паразмаўляць і далей таксама на гэтую тэму. Таму хацеў бы толькі ўзгадаць, што наша праграма ідзе ў прамым эфіры. Гэта азначае, што кожны, хто нас слухае, мае магчымасць таксама беспасрэдна патэлефанаваць і, быць можа, задаць пытанне на тэму, якую ён не разумее, альбо, можа, хацеў бы дапоўніць. Узгадаю толькі, што ў нас тэма цяпер сакрамент пасвячэння святарскага. Добра, цяпер можа і так. Просто сакрамент пасвячэння, вось. І наступную пятніцу мы далей будзем працягваць нашы разважанні з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім, канцлерам курыі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Дзякуй шчыра, пахвалёны Езус Христос. Навеки вечныя. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.